Еврорадио.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Прэзідэнцкія выбары чарговыя, так мяркуецца, што, магчыма, пройдуць 30 жніўня 2020 года. Калі так, то выпадае ўсё, і кампанія перадвыбарчая, і самі выбары на летні перыяд, калі людзі знаходзяцца ў адпачынках альбо на дачах. Наколькі гэта все добра альбо не вельмі добра для патэнцыйных кандыдатаў у прэзідэнты, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта старшыня таварыства беларускай мовы імя Францыска Скарыны, дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Алена Анісім і палітолог, юрыст Юрый Чаусаў. Добрый день. Добрый день, шановнае гаспадарства. 30 жніўня. Гэта, как бы так, дата, якую па меркаванні Цэнтр выбаркама і дакладней старшыні Цэнтр выбаркама Лідзіі Ярмошынай, найлепшая па іх меркаванню. Як вы лічыце, вот, Юрый, да вас адразу пытанне, як вы лічыце, наколькі верагодна, што менавіта на гэтую дату прызначаць выборы прэзідэнта? Я лічу, што гэта малаверагодна, і хутчэй за ўсё ж такі выборы нас чакаюць на пачатку лета ці напрыканцы вясны наступнага года. Справа ў тым, што не Лідзія Міхайлаўна прызначае дату выбараў, яна прапануе, яна можа нешта прапанаваць, натуральна, ёсць пэўныя карпаратыўныя інтарэсы, але апошні раз у Беларусі такая выбарчая кампанія, каб участковыя камісіі працавалі ўлетку, а значыць, все настаўнікі працавалі ўлетку на сваіх вось гэтых грамадскіх пачатках, будучы кіраўнікамі выбарчых камісій, сябрамі выбарчых камісій. Апошні раз такое было ў 2001 годзе, і я лічу, што гэта не найбольш зручны для наменклатуры, для той адміністратыўнай сістэмы, якая забяспечвае правядзенне выбараў, не самы зручны фармат. Але я б звярнуў увагу тут на іншае. Справа ў тым, што парламенцкія і прэзідэнцкія выбары прызначаюцца абсалютна розным парадку паводле Канстытуцыі. І ў нас, как бы, сапраўды мае рацыю прэзідэнт Ярмошына, калі кажа, што мы можам трошкі раней выбары прэзідэнцкія прызначыць, трошкі раней у параўнанні з крайнім тэрмінам, да? І 30 жніўня ў гэты тэрмін падпадае. А вось парламенцкія выбары, яны могуць адбывацца раней толькі ў вызначаных Канстытуцыях выпадках, то есть тэрмін паўнамоцтва парламента можа скараціць, калі парламент распускаецца, калі не адбылося зацвярджэння ўраду і іншыя выпадкі, а не таму, што захацелася Лідзіі Міхайлаўне ці Александру Грыгоровичу. І таму вось гэтае прызначэнне парламенцкіх выбараў, якое ўжо адбылося, это такі дэманстратыўны здзек над Канстытуцыяй. Пасля гэтага казаць пра нейкія парушэнні, звязаныя з працэдурай правядзення прызначэння сябраў участковых камісій, фармавання акругаў і гэтак далей, пасля гэтага казаць пра нейкія недахопы ўжо не выпадае. Тут дэманстратыўнае грэблівае стаўленне да нормаў Канстытуцыі. А прэзідэнцкія пасля гэтага, напэўна, яны прызначаць тады, калі адміністратыўна будзе прасцей і зручней прызначыць выбары. На жаль, пры адсутнасці палітычных інтрыгаў. Галоўная інтрыга выбару — это вось эта дата, калі яны будуць прызначаны, і ці можа ці не прызначаны будь-які рэферэндум. Да? Ніхто не ведае, праўда, пра што, но чуткі пра гэта пастаянна фантаніруюць у беларускім сегменце сацыяльных сетак. Пра Канстытуцыю рэферэндум мусіць быць. Альбо пра смяротнае пакаранне, альбо пра стасункі з Расіяй, альбо я чуў вельмі шмат розных варыянтаў, пакуль што з 2004 года ніякіх такіх чутак не спраўдзілася. Пра Канстытуцыю Александр Григорович казаў, што працуюць нейкія мудрацы, выпрацоўваюць прапановы. Ніхто не казаў, што гэтыя прапановы будуць закранаць тыя главы Канстытуцыі, якія патрабуецца памяняць толькі праз рэферэндум. Есть парламентская процедура. Спадар Юры зараз паламаў мне ўвесь мой план вядзення размовы, закрануўшы вельмі важную тэму парламенцкіх выбараў, дакладней прызначэнне іх на тэрмін раней амаль за год, чым яны так павінны былі адбывацца. Таму пытанне, спадарыня Алена, да вас, як да дэпутата Палаты прадстаўнікоў. Я разумею, што парламенцкія выбары прызначае прэзідэнт, тым не менш, сярод дэпутатаў абмяркоўвалася гэта сітуацыя, тое, што скарачаецца іх тэрмін паўнамоцтваў фактычна на год. Вот як яны паставіліся, таму што я ўсё-такі чуў розныя меркаванні ад розных людзей, пачынаючы ад старшыні Цэнтра выбаркама Лідзіі Ярмошынай, якая в інтэрв'ю Еўрарадыё заяўляла, што ўсё законна і ўсё правільна, нічога не парушае Канстытуцыю, у тым ліку
пра што казаў спадар Юрый. Сярод дэпутатаў ваша асабістае меркаванне? Ну, насамрэч, такой як бы, праблемы дэпутаты не бачаць у цэлым, так? І такога абмеркавання, прызначанага паседжання адмысловага па гэтым пытанні таксама не было, і наўрад ці яно будзе. Наўрад ці Владзімір Павлович Андрэйчынка будзе прызначаць паседжанне экстраннае такое, да, на якім разглядаць сітуацыю, дык а што ж такое, як так? Але кожны з дэпутатаў мае свае пэўныя там нейкія развагі, нейкія, скажам, нязручнасці, так, звязаныя менавіта з тым, што у гэтым годзе павінны адбыцца парламенцкія выбары. І ў сувязі з гэтым вельмі задаволеныя тыя, хто паспеў працаўладкавацца ўжо на нейкай пасадзе ў дзяржаўных структурах улады, таму як бы і гэтае пытанне вось такім чынам, і гэта часта у нас бывае, яно размываецца. Насамрэч, зразумела, што не проста так прызначаюцца гэтыя выбары раней часу, па той простай прычыне, што, як мяркуюць, магчыма будуць змены ў Канстытуцыю, і гэтыя змены магчыма закрануць якраз такі паўнамоцтвы парламента. І пра гэта гавораць таксама не адзін раз. І асноўнае пытанне, якое можа там узнікнуць, што менавіта парламент будзе прызначаць прэзідэнта. Выбіраць дакладней, а не усенародным галасаваннем. Так што інтрыга захоўваецца, і тое, як і што нас чакае, гэта даволі цікава. Это вельмі цікавы аспект. Парламентары не бачаць у гэтым праблемы. Выбаршчыкі, наколькі я ведаю, таксама не выходзілі на плошчы з заклікамі не пазбаўляць дэпутатаў паўнамоцтваў, якія яшчэ не... Дэпутаты яшчэ не выканалі все свае абяцанні. Можа быць, яны вот за гэтыя паўгады зрабілі б для выбаршчыкаў нешта значнае. Калі без жартаў, то вельмі цікавы аспект вы закранули. Тыя людзі, якія Александру Лукашенку сказалі, што неканстытуцыйны роспуск парламента — это ок, это тыя ж самыя людзі, якія будуць абрунтоўваць транзіт улады па мадэлі, ну, накшталт той, якая здарылася в Узбекістане, калі, ну, быў канстытуцыйны парядак наследавання паўнамоцтваў, але вот таго чалавека, які мусіў стаць выконваючым абавязкі прэзідэнта, прыбралі, таму што трэба было. І вось гэтыя прававыя кілеры, яны, конечно, вот вельмі небяспечныя. Я думаю, што гэта, конечно, для Беларусі вельмі кепскі прыклад, калі Канстытуцыя дэманстратыўна парушаюцца без відавочных нават палітычных прычынаў для гэтага. Спадарня Елена, ну вот вы все-таки не отказали на мое пытанне датычна вашага асабіста стаўлення. Вот вы все ж таки, ну, ці раней, ці можа ўжо карысталі дэпутатам, але вывучалі і выбарчае заканадаўства, і Канстытуцыю, і палажэнне аб дэпутатах, паўнамоцтвах дэпутатаў. Все ж таки парушае хоць што-небудзь з гэтых заканадаўчых актаў такое прызначэнне? Ну, безумоўна, парушэнне Канстытуцыі, безумоўна, ёсць па той простай прычыне, што няма ніводнай з такіх, скажам, неабходнасцей так распускаць палату прадстаўнікоў датэрмінова. У сувязі з чым? У сувязі з тым, што там звыш 75%, скажам, чыста гіпатэтычна. 75% дэпутатаў, напрыклад, сышлі на іншую пасаду, і атрымліваецца, што парламент не можа выконваць свае паўнамоцтвы. Я кажу чыста гіпатэтычна, але такі магчымы варыянт. І тады гэта ёсць падстава такая для таго, каб распусціць палату, бо яна не можа выконваць свае абавязкі па чыста такіх аб'ектыўных прычынах. Гэта адзін такі вельмі такі наўскідку момант, так? Таму, безумоўна, кожны з нас, з дэпутатаў, у большай ці ў меншай ступені планаваў штосьці зрабіць. У мяне, напрыклад, засталося вельмі такое важнае пытанне, можа быць, у межах краінных не зусім, але ў межах маёй выбарчай акругі. Гэта краязнаўчы музей у Стоўбцах. У плане, скажам так, такога большай цікавасці, большага павароту ўладаў да нашай гістарычнай спадчыны адчуваецца, але каб вось была выканана менавіта гэтая задача, то яе, канешне, няма. У мяне, канешне, падчас вось працы ўжо ў палаце вялікая задача — гэта
запуск паўнавартаснай дзейнасці універсітэта з беларускай мовы навучання імя Гілевіча. І, канешне, гэтае пытанне застаецца. Канешне, застаецца пытанне заканадаўства на беларускай мове. Толькі распачаў працаваць экспертны савет, які будзе рушыць гэтае пытанне. Таму я, як дэпутат, канешне, незадаволена тым, што нашыя паўнамоцтвы скарачаюцца, але не збіраюся траціць сілы толькі на гэта, а як бы я больш патрачу тады на, скажем, такую не агрэсіўную, але больш актыўную палітычную дзейнасць. Юрый, але ўсё ж таки, як юрыст, вы ведаеце заканадаўства, што могуць рэальна зрабіць дэпутаты, калі б былі нармальныя дэпутаты ў такой сітуацыі? Што ім трэба было? Як некалі ў Верховным Савеце сесці каля трыбуны і сказаць, мы адсюль не сыдзем, ці што рабіць? У нас заканадаўства не прадугледжвае папярэдняга канстытуцыйнага кантролю за указамі прэзідэнта, але указ прэзідэнта ў дадзеным выпадку відавочна неканстытуцыйны, павінна быць запушчаная працэдура прызнання гэтага указа неканстытуцыйным. У прынцыпе, падобнага кшталту суб'ектамі, якія маюць права звяртацца ў Канстытуцыйны суд, у тым ліку парламентам. Але мы бачым, што парламент заняў падпарадкаваную пазіцыю, і верагоднасці, што гэта будзе зроблена, конечно, няма. Тут мы маем справу з яскравым падпарадкаваннем права палітычнаму ціску, і ніхто не заўважыць, але пасля таго, як выбары пройдуць, у Беларусі атрымаецца 2 парламента. Набор з 2 дэпутатаў, кожны з якіх будзе мець юрыдычныя падставы казаць, што я законны дэпутат, я ёсць прадстаўнік заканадаўчай улады. Кіраўнікі Беларусі думаюць, што это такая звычайная сітуацыя, мы яе праходзілі, нічога страшнага ў гэтым няма, але потым праз пэўны час гэтая сітуацыя яшчэ раз паўторыцца, і яшчэ раз у больш складаных сітуацыях, і ствараецца ў Беларусі прыклад, прэцэдэнт падобнага кшталту грэблівага стаўлення да падставаў, калі можна датэрмінова спыніць паўнамоцтвы парламента. Калі это можна з парламентам, чаму нельга з прэзідэнтам? Напэўна, таксама можна будзе в іншай палітычнай акалічнасці. Вось гэтая дыскусія пра канстытуцыю, што трэба яе памяняць пад нешта в святле такога, яны не маюць ніякага сэнсу, тому што канстытуцыя это нават не дэкарацыі, а гэта тое, што прыстасоўваецца пад бягучыя палітычныя патрэбы. А гэта азначае, што Беларусь пазбаўляецца вельмі важнага элемента дзяржаўнай сістэмы, ў прынцыпе. Это падрыв асновы беларускай дзяржаўнасці. Спадарня Алена, ці можна было б зрабіць так, як кажа спадар Юрый, ініцыянаваць, я не ведаю, адмену гэтага, ці патрабаванне, каб быў адменены, зваротны ход далі гэтаму указу. Я так разумею, што зараз канікулы, скажем так, у дэпутатаў, і адпаведна, калі яны збяруцца на сваю восеньскую сесію, гэта ўжо позна будзе рабіць. Якім чынам это можна было зрабіць сёння ці не? Зміцер, у прынцыпе, зрабіць гэта можна, даць запыт у Канстытуцыйны суд з патрабаваннем асобна дэпутата, ці некалькі там цалкам парламент прыняць рашэнне. Калі цалкам парламент, то яно не пройдзе. Можна там паспрабаваць склікаць парламентам паседжанне палаты прадстаўнікоў, але гэта толькі гіпатэтычна. Практычна гэта будзе складана ажыццявіць па той простай прычыне, я кажу са свайго ўласнага досведу. Бо калі ў 2017 годзе у нас была непростая сітуацыя ў краіне, у нас былі маршы дармаедаў, і я прыйшла да Андрэйчанкі з прапановай, дык давайце мы ўсё ж такі правядзем паседжанне палаты прадстаўнікоў, абмяркуем сацыяльна-эканамічнае становішча ў нашай краіне. Мы ўсе прыехалі са сваіх акругаў, і кожны мае што расказаць, што і як там адбываецца. На што было сказано, нема ў гэтым патрэбы, нема ў гэтым сэнсу і так далей. Таму я проста бачу, што гэта, на жаль, не пройдзе сёння. Наконт гэтага спадарня Ермошына літаральна днямі выказалася ў інтэрв'ю «Камсамольскай правде», так вельмі яскрава, гранічна шчыра сказала, што выбары гэта толькі так называецца выбары, а насамрэч это просто працэдура прызначэння. Я бы не адважыўся казаць гэтыя словы за Ермошына, но это сказала яна, старшыня органа, які арганізуе выбарчай кампаніі. А прызначаныя людзі, яны да выбараў ставяцца як да... Это накшталт працэдуры выпісывання пасведчання, калі ты ўжо пасаду заняў.
Мы перервемся на невеличкую паузу. Короткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Нагадаю, гэта сумесны стрым Еўрарадыё е прамовы. Разам з Аленай Анісім і Юрыем Чаусам абмяркоўваем будучыя парламенцкія і прэзідэнцкія выбары. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. Сёння раніцою ў Барысаве на вуліцы Гагарына эвакуявалі 40 работнікаў і наведнікаў. Інфармуе МУЗ. Прычынай такіх мер стала валізка, якую на прылеглай тэрыторыі заўважыў Мінак. Ды патэлефанаваў у міліцыю. На месца прыехалі міліцыянты, ратавальнікі і медыкі, таксама сапёры. Тэрыторыю ачапілі, аднак нічога небяспечнага ў валізцы не было. Там была вопратка, і цяпер міліцыя шукае ўладальніка валізкі. ЗША хочуць вярнуць амбасадара ў Беларусь цягам году. Пра гэта заявіла часовая павераная ў справах ЗША ў Беларусі Дженніфер Мур, ускладаючы кветкі 7 жніўня падчас штогадовай цырымоніі на магіле амерыканкі Рут Уоллер, якая загінула ў Мінску. Рут Уоллер увасабляла з сабой самае лепшае, усё, што ёсць у амерыканцаў. Гатоўнасць ахвяраваць для паляпшэння таго месца, дзе яны жывуць, і паляпшэння людзей вакол іх, заявіла спадарня Дженніфер Мур. Вашынгтон працягвае традыцыі Дженніфер Мур, а таксама Рут Уоллер, і аказвае Беларусі гуманітарную дапамогу. Гэта была цытата. У Гродзенскім раёне 39-гадовую жанчыну паранілі сякерай і пакінулі ля выкапанай магіле. Вінавацяць 43-гадовага сужыцеля. Пацярпелай Сергія Зіноўчыка, ён абвешчаны у вышук. Сёлета ў Беларусі ад рук сямейных агрэсараў загінулі 55 чалавек. Статыстычныя звесткі пра пабытовыя злачынствы за студзень-ліпень агучылі ў МУЗ. У 80% выпадкаў у гэтых злачынствах вінаватыя мужчыны, ад іх рук загінулі жанчыны, з якія яны жылі і вялі агульную гаспадарку. Нагадаю, што пасля крытыкі Александра Лукашэнкі МУЗ адмовілася ад падрыхтоўкі закону аб супрацьдзеянні хатняга гвалту. Спецыялісты, аднак, адзначаюць, што на сёння ў нашай краіне не хапае прававых інструментаў. Штогод органы ўнутраных справаў атрымліваюць звесткі пра 120 000 сямейна-пабытовых канфліктаў. Да адміністрацыйнай адказнасці прыцягваюць 50 000 грамадзянаў, да крымінальнай 2500. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з дэпутаткай Палаты прадстаўнікоў Аленай Анісім і палітолагам Юрыем Чаусавым абмяркоўваем будучыя две бліжэйшыя электаральныя выбарчыя кампаніі. Спадарыня Алена, я ўсё ж такі вярнуся да тэмы прэзідэнцкіх выбараў, якую я больш хацеў абмеркаваць, паколькі вы патэнцыйны кандыдаты у прэзідэнты, пра што вы і аб'явілі ўпершыню ў эфіры Еўрарадыё. Спадар Юрый выказаў сумнеў, што на 30 жніўня будуць прызначаныя выбары прэзідэнта Беларусі. Тым не менш, калі, скажем, браць дату парламенцкіх выбараў, то як Ярмошына яшчэ там з паўгода як мінімум сказала, што на наш погляд гэта найбольш прыдатная дата, так па выніку і атрымалася. Тую дату і прапісалі ў законе, які падпісаў Лукашенко. Ваше меркаванне, 30 жніўня. Наколькі рэальна? Цалкам рэальная дата. Для мяне на ніякіх, кажуць, не нясе адмоўных момантаў, таму што 31, напрыклад, жніўня ў мяне нарадзілася ўнучка. Выдатная нагода адсвяткаваць. Это калі жартам. Калі ўсур'ёз, то, канешне, адыгрывае ролю тое, што значная частка вось гэтых усіх момантаў агітацыі, такой вось палітычнай дзейнасці па выбарах прыпадае на лета, але ж можа нічога не быць і тады, калі нічога не робіш. І гэта проста як бы змушае, можа быць, да большай актыўнасці. Зразумела, тут Юрась пасміхаецца, ну увогуле не верыць ні ў які іншы Бывае зыход. так, нічога не робіш, а нешта адбываецца, калі яно ад табе не залежыць. Я згодная, часам і такое бывае. Но, на жаль, у мяне хутчэй наадварот. Траціш, там 100% высілкаў, а вынік можа так, 75% быць. Але і
гэта добра. Але вот адзін з асноўных аргументаў Юрася, маўляў, што выбарчыя камісіі, ну, яны ж найбольш месцяцца ў школах і складаюцца са школьных настаўнікаў. І, маўляў, як жа мы пакінем настаўнікаў без адпачынку? Вот таму і на вясну. Ну, разумееце, Зміцер, тут же ж справа такая. Настаўнікі улетку маюць значную колькасць адпачынку, так? Да. Дарэчы, вот вы ж у мінулым настаўніку, так што можаце з веданнем справы казаць. Ну, я не была ні разу ў выбарчай камісіі, не ўдзельнічала. Ну, не важно, просто пра мой адпачынкі. досвед такі, не зусім. Але пра адпачынкі то, што многія ж настаўнікі ўлетку падпрацоўваюць у свой адпачынак, едуць працаваць у лагер там і так далей. Калі ім гэта кампенсуецца, то тут ніякага парушэння, у прынцыпе, няма. Зноў жа такі, не абавязкова, каб былі настаўнікі. Няхай гэта будуць і прадстаўнікі палітычных партый, грамадскіх аб'яднанняў. Я ўвогуле лічу, што... Па супадзенню яны таксама настаўнікі. У камісіях сядзяць настаўнікі, но яны прадстаўленыя. Это ад Белай Русі, это ад БРСМ, а этот ад прафсаюза. А гэты нават ад палітычнай сацыяльна-спартовай партыі. Ну, калі будуць настаўнікі, якія да таго ж яшчэ з'яўляюцца сябрамі ТБМ, я думаю, большасць нічога не будзе мець супраць. Хоць такіх, можа быць, і не будзе шмат. Ну, гэта калі жартам. Але калі ўсур'ёз, все ж такі сутнасць не толькі ў тым, на якую дату прызначаюцца выбары. Сутнасць яшчэ і ў тым, наколькі дзейсныя суб'екты, так, палітычныя партыі, незалежныя кандыдаты у сваім, так скажам, жаданні, у сваёй прэтэнзіі на самую высокую пасаду, наколькі яны пераканаўчыя у сваіх аргументах. Зразумела, што наша сітуацыя, калі у нас органы ўлады імкнуцца трымаць усё пад кантролем, зразумела, гэта дастаткова складана. Тым не менш, як ужо казаў Юрась, усякае можа быць. Але калі зусім не працаваць, то тады складана. Адкуль возьмецца такі прэцэдэнт? Ніхто ж не кажа про тое, што працаваць не трэба, а працаваць, што рабіць, уласна кажучы. Наконт партыі, апошні раз партыйны кандыдат на прэзідэнцкіх выбараў набіраў хоць нейкі значны адсотак быў у 94-м годзе. Пасля гэтага партыйныя кандыдаты, нават яны, калі ішлі вялікімі кампаніямі, як у 2010 годзе, набіралі 2, 3, 4 адсоткі. Не партыі асноўны гулец падчас прэзідэнцкай кампаніі, і я думаю, што па той сітуацыі, якая зараз на палітычным поле складаецца, наўрад ці нас чакае парад кандыдатаў, ахвочых заявіць пра свой намер будзе шмат, канешне. Это как бы хлеб для журналістаў. Браць інтэрв'ю з гэтым. У нас была адмысловая праграма, ўжо чалавек 7, по-моему, аб'явіла аб сваім намеры ўдзельніцтва. І хто з іх стане кандыдатам, хутчэй за ўсё, можа быць і ніхто. Мы бачылі, што 2015 год толькі адзін дэмакратычны кандыдат і 2 кандыдаты, якіх называлі такім падтанцоўкай, так бы мовіць, для того, каб стварыць ілюзію выбара. Я схільны лічыць, што это будзе прыкладна падобнае на гэтую кампанію, на кампанію 15 года, чым на кампанію 10 года, калі сапраўды быў россып разнастайных на любы густ кандыдатуру. Усё ж такі, можа быць, аргумент пра адпачынкі настаўнікаў ён і не вельмі такі важны, таму што за працу ў выбарчых камісіях ўсё ж такі настаўнікам плоцяць нейкія грошы, чаму не падзарабіць з аднаго боку. Але такі аргумент, што летам, як мы ўжо казалі, сезон адпачынкаў, лецішча, бульбу трэба садзіць, агуркі збіраць, саліць і гэтак далей. Наколькі атрымаецца мабілізаваць людзей да ўдзелу ў выбарчай кампаніі, я маю на ўвазе зараз не партыі і не асобных альтэрнатыўных кандыдатаў, а ўладу, там мясцовыя органы кіравання, каб яны, найперш 30-го ўзялі і прыйшлі нарэшце, прагаласавалі, а яшчэ лепш датэрмінова прагаласавалі. Ведаеце... Можа, таму і лепш на вясну, як сказаў Юрась. Вясной у нас таксама пасеўная. Улетку у нас уборачная, дажынкі і так далей. У нас кожны месяц, кожную пару года ёсць свае, кажуць, плюсы і мінусы. Давайте ўжо пра гэта казаць. Канешне, і вясна не зусім, а там заканчэнне, там, скажем, навучальнага года, так, студэнцкія сесіі, практыкі і так далей і таму падобнае. У кожным часе, у кожнай пары года ёсць свае плюсы і мінусы. Таму, калі адразу ўжо
зациклівацца выключна вось толькі на гэтым. Дарэчы, я сёння в адпачынку. Але калі я зацікаўлена ў нечым, так, то я прыйду і буду працаваць. Я думаю, што так і большасць грамадства. Калі людзі будуць бачыць важнасць, цікаўнасць і значнасць нечага, я думаю, што тут менш за ўсё будзе адыгрываць ролю парад пачынкаў. Не бачаць і правільна робяць. Яны не бачаць таго, чаго няма. Выбары ў нас гэта не палітычная працэдура, это адміністратыўная працэдура, і ў ёй маюць значэнне вось гэтыя аспекты. Бульба, адпачынкі, ці не заняты я, ці не занятыя удзельнікі выбарчага працэса. А калі выбары сапраўды вызначаюць, хто будзе вызначаць уладу і кіраваць краінай, ну, прабачце, Украіна мабілізавалася і правялі нармальную парламенцкую кампанію. Да гэта Юрась, у іх колькі было зменаў прэзідэнтаў. Таму давайце не будзем раўняць. У нас все ж такі не аднолькавая сітуацыя. Не аднолькавыя. У нас не аднолькавыя не таму, што ў іх адбываюцца датэрміновыя выбары па Канстытуцыі, у нас насуперак Канстытуцыі. Не аднолькавыя таму, што ў іх выбары вызначаюць лёс краіны і палітычны курс, якім будзе кіравацца гэтая краіна. У нас это на выбарах не вызначаецца. Гэта вызначаецца іншым чынам. На жаль, гэта ёсць факт. Ну, я думаю, што вы пагодзіцеся, Юрась, што значная частка грамадства Беларусі зусім не схільная ісці шляхам, якім пайшла Украіна. Недэмакратычным шляхам не згодна ісці значна большая частка беларусаў, пра гэта сведчыць сацыялогія. Людзі цвяроза ўсведамляюць тую вартасць, якую Беларусі мае выбарчы працэс. Але ж гэта нехта мусіць пераламіць? Можа быць, да, можа быць, не, паглядзім. Ну, калі не, то мы так і будзем далей, кажуць, ісці тым шляхам, які за нас будуць вызначаць. Можа быць так, можа быць і не, а мы кажам пра тое, што ёсць. Людзі ўсведамляюць, што ёсць беларускія выбары, і іх не падманеш. На жаль, у Беларусі зараз забаронена ўжо вольнасць агітацыі за неўдзел у выбарах. Да? І нездарма гэтая забарона была уведзеная, таму што людзей падманваць вельмі цяжка доўгі час. І галоўная інтрыга гэтай парламенцкай кампаніі, спадарня Алена, это вось ці будуць у парламенце яшчэ прадстаўнікі апазіцыі. Ці будзе іх 2, ці будзе іх 0, ці будзе іх проста больш. Да? Гэта тое, што ёсць інтрыгай той выбарчай кампаніі, якая зараз будзе. У гэтым сэнсе парламенцкія выбары больш цікавыя, чым выбары прэзідэнцкія, дзе нам застаецца толькі дыскутаваць пра дату, зручную, незручную з адміністратыўнага пункту гледжання. Таму што ведаем, хто каго прызначыць на гэтую пасаду. Ведаем, што плануюць тыя людзі, якія плануюць сцэнар выбараў у дачыненні да прэзідэнцкіх выбараў. У дачыненні да парламенцкіх мы такой адкрытай інфармацыі не ведаем, таму маем больш магчымасцяў для інсінуацыі, гіпотэз і так далей. А мы вось папросім спадарню Алену падзяліцца з намі гэтай інфармацыяй. Ну, калі ўжо прызначаюць, працэдура прызначэння на ўладу, як сказала Ярмошына і працытаваў Юрый Чаусаў, то атрымліваецца, прызначэнне павінна ж загадзя рабіцца, узгадняцца неяк там, чуткі ўжо павінны, і хочаш, не хочаш ісці, як там працэс на гэты конт, напэўна, я больш актыўная, чым улады, таму што я адразу сказала, што я буду ісці на наступны тэрмін на выбары. Што я сябе прызначаю. Засталося ўзгадніць это з выбаршчыкамі. Канешне, палітык не можа так казаць, но палітолагам будзе значна цікавей сачыць за акругамі і глядзець, вось гэтая акруга па саставу кандыдату там ад улады, ад апазіцыі, яна вельмі нагадвае стаўпедчыну, стаўпцы. Ці тую акругу, дзе ў Менску вылучаліся Тацяна Караткевіч і спадарня Канапацкая, дзе нечакана выйграла спадарня Канапацкая. Магчымасцяў для гіпотэз і такой вот аналітыкі на дробных падставах, да, іх будзе, конечно, значна больш падчас гэтых парламенцкіх выбараў, і калі тыя людзі, якія пішуць сцэнар гэтай выбарчай кампаніі, яны сапраўды хочуць, каб было прыгожа, там, напэўна, будуць такія акругі ізноў, дзе там газета ці радыёстанцыя ці палітолагі незалежныя будуць казаць, вось, гэта тая акруга, дзе 1 ці 2 мандаты будуць пушчаныя ў вольную, так сказаць, канкурэнцыю, да, і там той кандыдат, які сапраўды дэмакратычны, які здольны атрымаць сапраўды 50% ці большасць зараз трэба галасоў выбаршчыкаў, той стане дэпутатам сапраўды дэмакратычным чынам. Прызначэнне, ж можа быць і ў фармаце такога. Вот вам вольная акруга, дзе можаце пагуляць у сваю дэмакратыю, калі вы тут кандыдат ад апазіцыйнай партыі пераможаце настаўніка ці лекара з мясцовай бальніцы, калі ласка, будзеце тады ў парламенце. Два пытання датычна электаральных кампаній і па парламенцкай і па прэзідэнцкай. Вот ваше меркаванне абодвух. Парламенцкая кампанія. Все ж таки вот тэма
бойкоту, ну, бо казаць о дачыненні да прэзідэнцкай кампаніі неяк вот пра бойкот не звыкла асабліва парламенцкая, вот бойкот ці ўдзел. Ваше меркаванне, наколькі будзе яно ўвогуле стаяць это пытанне сёлета ці не? Бойкот парламенцкай кампаніі? Так. Ну, у нас, ведаеце, жыццё зараз нагадвае нешта такое адкатанае, традыцыйнае, да, прыйшлася ў батрыба сеяць, прыйшла пара ўбіраць, значит, трэба прыбіраць. Раз абвесцілі парламенцкую кампанію, ну, напэўна, як кажуць, трэба ісці там і галасаваць, ці супраць, ці наогул не хадзіць. Але як такавога байкота, мне здаецца, не будзе. Хутчэй будзе байкот нагамі. Это так. Юрась. Ну, у Беларусі ёсць факт. Недавер да выбарчых працэдураў, таму што выбары нічога ў краіне не мяняюць. Людзі гэта усведамляюць альбо не усведамляюць і адчуваюць. Да? Таму любыя іранічныя словы адносна вот это зноў выбары абвешчаныя ха-ха, яны трапляюць на вельмі ўрадлівую глебу. Да? Але палітычнага суб'екта, здольнага арганізаваць кампанію байкота, нават медыйную, да? Я ўжо не кажу пра намер сапраўды сарваць выбары, таму што ну, зараз как бы система такова, что ну, немагчыма их сорвать. Это антизаконно. Законным чынам немагчыма, да. Няма суб'екта, который здольны нават медыйна выступіць і сказаць я містер байкот. Былі магчыма такія намеры у той структуры, якая не намеры, а патэнцыял зрабіць нешта такое у той структуры, якая называецца Беларускі нацыянальны кангрэс, але з таго боку мы таксама не бачым нейкіх папаўзнавенняў рабіць вось падобнага кшталту кампанію не з прычыны таго, што ёсць заканадаўчая забарона, а з нейкіх можа быць унутраных прычынаў. Яны кажуць, што мы будзем там адстойваць права там Міколы Статкевіча вылучацца кандыдатам. І все выглядае на тое, што будзе вось такое дисперсное адчуванне, да, что выборы это не важно, игнор, можно на рыбалку сходить, ну а калі проходишь мимо выборчего участка, можно и проголосовать. Кампании бойкота не будзе, а выніковыя лічбы, якія будуць абвешчаны, яны будуць дэманстраваць шалёную яўку, непараўнальную нават з тымі краінамі, дзе выбары вызначаюць, хто будзе кіраваць краінай. Таму што лічбы у нас пішуцца незалежна ад таго, што там у выбарчых скрынях знаходзіцца. Да, неважно, як галасуюць, галоўнае, як падлічваюць. Это кого вы цытуеце? Таго же, каго і вы цытавалі. І па прэзідэнцкіх выбарах такая ўжо таксама тэма, якая ўсім ужо, відаць, надакучыла за ўсе гэтыя гады, адзіны кандыдат. Хоць Юрасі сказаў, што не будзе вялікага, магчыма, і выбару сярод гэтых кандыдатаў, але тым не менш, ці варта ўвогуле там распачынаць нейкія там дискуссии по обранию одиного кандидата? Сударыня Алена. Я думаю, Зміцер, што павінны абазначыцца тыя, хто хацеў бы правесці сваю палітычную кампанію і прывесці свае палітычныя сілы да ўлады. І, можа быць, дзесьці на заключным этапе, калі ўжо будзе відавочна, хто сапраўды мае патэнцыял, тады і вызначацца. Будзе адзіны кандыдат ці не. Гэтак фактычна было і падчас тандэму Домаша і Ганчарыка. Гэтак жа было і падчас Меленкевіча Лябецкі, калі гэта на кангрэсе дэмакратычных сіл. Таму я лічу, што менавіта на апошнім этапе магчыма вызначэнне адзінага кандыдата. Юрай. Ну, найбольш верагодным адзіным кандыдатам у нас ёсць Александр Горович Лукашенко. Это адзіны кандыдат, якому гэтыя выбары сапраўды патрэбныя. Для чагосьці. Ад апазіцыі. Не, у прынцыпе адзіны. Да? Ну, пры гэтым ён хоча, каб было прыгожа, таму у яго будзе яшчэ кандыдатам патрыятычнай партыі ці ад нейкай яшчэ. Камуністычная партыя даўно не вылучала нікога. Што датычыць адзінага кандыдата той часткі грамадства, якую мы называем дэмакратычнай апазіцыяй, то калі ты выходзіш на выбары з мэтай заявіць пра сваю праграму, то які табе інтарэс размаўляць пра адзінства пазіцыі адзінага кандыдата з нейкімі іншымі людзьмі. Пэўныя імпэты дэкляруюць некалькі палітычных сілаў, але, хутчэй за ўсё, не будзе гэтымі палітычнымі сіламі створаны адзіны суб'ект, які здольны намінаваць адзінага кандыдата. Вот мы бачым 2006 год, прыгаданы спадарняй Аленай, ёсць аб'яднаныя дэмакратычныя сілы, ёсць працэдура, якая цягнулася амаль год, і напрыканцы фактычна это было як праймаріз, да? Канкурэнцыя ўнутры гэтай кааліцыі і на выхадзе адзіны кандыдат.
У 2001 годзе была іншая працэдура. Фактычна за зачыненымі дзвярамі палітычныя лідеры, заходзячы з наяўных рэсурсаў, вырашылі, што мы можам гэтыя рэсурсы вкласці, штосьці там паменшыцца, але сукупны наш рэсурс будзе большы. Паўтарыць сцэнар 2001-2006 года ўжо зараз у святле наступных выбараў можна казаць, што позна, немагчыма. Хаця магчымыя всякія нечаканасці. Калі нешта зменіцца, то адзіны кандыдат з'явіцца. У першую чаргу, калі паўстане нейкая перспектыва таго, што на гэтых прэзідэнцкіх выбарах штосьці для краіны вырашаецца. Такім чынам, для сябе я зрабіў дзве высновы, што парламенцкія выбары будуць больш цікавыя, чым выбары прэзідэнцкія. Ну і другая выснова, што могуць ўсё ж такі не 30 жніўня прызначыць выбары прэзідэнцкія, а на вясну, з чым, праўда, не згодная гаспадарыня Алена і раіць, што ў любым выпадку вясна гэта ці лета, трэба працаваць і тады нешта будзе. Алена Анісім, Юрый Чаўсаў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце нас.